шальлёнае шчасце нарвежскі камедыйна драматычны фільм 2010 -го году рэжыссерам, якога выступіла тры двухгадовая Анніывіцкі. Няглечы на сваю маладосць, а цяпер ёй толькі тры37, рэжыссерка сцэнарыка мае шэраг узнагародаў за кароткаметражныя і паўнаметражныя фільмы. Сстужка шалёнае шчасце у 2011 годзе была ўгонараваная гран пры журы прэстыжнага кінафестывалю Сандэнс у ЗШ як лепшы замежны фільм. У тым жа годзе выканаўца цэнтральнай ролі Генрык Рафаэлсон атрымаў нарвэсскую штогадовую кінарэмію Аманда за лепшую мужчынскую ролю. Фільм расказвае пра тое, як дзве маладыя сямейныя пары стаўшы суседзямі у невялічкім нарвежскім гарадку вырашаюць праблемы, што нечакана перад імі паўстане гос інаклюбу сёння беларуская пісьменніца святлана курс. думаю, што у гэтым фільме, які зараз мы прапануем паглядзець гледачам, ёсць усё каб спадабацца. Гэта і экстравагантны любоўны сюжэт падмацаваны ычнымі сцэнамі прыгожая прырода прыгожай норвегіі, выдатныя акторскія працы адпаведна я музыка вельмі сімпатычная, прывабная і вось светлана пытанне да вас вы як адчыталі гэты фільм, як проста сімпатычны сімпатычную забаўляльную стожку ці ўсё ж ўбачылі там нейкую філасофію ну восьось вы яго так апісалі што можа бытьць романтычная пара альбо сям'я з дзецьмі сядзе глядзець любоўную гісторыю, а накнецца яна на клубок розных любоўных гісторый, бо ў гэтым фільме каханнем заняліся ўсе апрача двух герояў і там бы ўсе людскія нядолі кахання, ну, на, э, хутары, ў каханні высветленыя ў гэтай гісторыі удзельнічаюць толькі шесть актораў на хутары сярод прыукраснай пусткі поўнай снегу і яны не могуць нікуды выйсці апрача як пабегаць яны э, сядзяць там і вацца ва ўласным саку і вось гэтая замкнёнасць нас параджае а, тое што жарце ў іх кіпяць яны становяцца адным, адзін перад адным і побач з э, самім сабой и пачынаю задаваць сабе пытанне хто я каго я на самойй справе кахаюць правільна я жыву вы ўжо сказал што дзенне адбываецца на хутары практычна дзікая прырода людзі адрэзаныя ад усяго свету любоўны сюжэт на мяжы праўдападобнасці і вы таксамаворараце што яны займаюцца самым розным каханнем і ў самых розных варыянтах камбінацыях вам не падаецца что гэта як бы лааторнасць нейка існее ў фільме гэта прынцыпова ззммадаляваная сітуацыя, дзеля нейка доследу, Што даследуе ў даць выпадку рэжысэрка лавечую, безумоўную прыроду, без, без крайнасцяў, але і без занадта вялікіх тармазоў. Вы гаворыце пра лабараторнасць, я згодная з гэтым я на крыху прысутнічаю, але адначасна там няма ніводнага неправраўдападобнага ходу.Ёсть дзве пары. Які, абедзве, якія знаходзяцца ў нейкай крызісе так, адна пара прыехала пасля здрады жонкі, каб на хутары аднавіць свае адносіны, і горшага выбару яны не маглі зрабіць, таму што там жыве яшчэ адна пара, у якіх таксама вельмі вялікі крызіс у адносінах.:. У шчасце у чым вось так вось проста ў імненнях э, сексуального задавальнення nie, nie. Відаць, чым чым шчастя шчастя? у тым што потым яны вырашылі свае пытанні як бы здавалася было б правільна кабянусі разбегліся альбо над наоборотот памірыліся і жылі як раней але гэтая сям'я пасля ўсяго з'язджае забіраючы свайго хлопчыка а, а муж гей мірыцца са сваёй жонкой але пераходзіць жыць у хату насупраць яны перамігваюцца святлом паміж соку ль ён больш не жыве з гэтай жанчыны якая яму просто не ішла не ехала якаяму непрыемная яны робяцца сябрамі іразу mm прабачце -hmm. адразу, <клес> адразу відаць як у хлопчыка нормалізуюцца адносіны з маці і з бацькам і далей яны пойдуць сваімі шляхамі шляхам вольнага чалавека які выбірае сабе жыццё значит, значит героі не шукаюць сабе партнера а шукаюць самога сябе перага сябе. сябе і толькі калі чалавек з'яўляецца самім сабой тоды ён знойдзе сабе шчасця ія суаргава стараючыся кахацца з усімі, каб дзе будзь адкапаць гэтае шчасць а, а вам не здаецца што ў гэтым фільме я ўсё ж вяртаюся да эратыму, это фільма героя менш за ўсё размаўляюць словамі, менш за ўсё нават размаўляюць жэсстымі мімікай, яны хутчэй размаўляюць целам. Гэта што вось так, так скажем мова сучасна кіно прынцыппоовая ці ўвогуле сёння можа сучасны чалавек больш гаворыць целым чым словамі человек заўсёды гаварыў целам, але яму гэта забаранялі рабіць і гэтую мову стараліся ад чалавека адчуджць вопраткай рэлігіяй, законамі, чым заўгодна яны стараліся адчудзіць человекаа ад гэтай вельмі вельмі важной мовы А не гаворачы якой чалавек папросту гасне так у гэтым фільме няма табу увогуле для севіцкі вельмі мала цялесных табу у іншым яе фільме тата забірае пошту нахіляецца і дзічонак крывіцца таму што бачыць тата не надзеў трусов а бо гэта скрыўльнасць свядомасці сучаснага чалавека вели... там та... это ўсё міло не адчуваецца зой грэшнасці вялікай ад цела, потому што ў целе вельмі мала граху, а фільм, пры якім мы размаўляем хепі хепі, найпрыгажэйшая сцэна гэта калі э, кая і гэта прыены муж, які заецца здаецца ыггвыя, калі накупаюцца голыя ў снезе пасля акта кахання. Гэта папросту прыўкрасна, гэта гучыць яксімфонія. Ну, ну, гэта ну... даволі традыцыйны ход для кіно нават успомнімска забрызкі поэннт ці іншыя фільмы та... такі экстасы псіхалагічны кантрапукт карціны не экстас але невіннасць нейкая накупаюцца ў снезе як дзеці нападобныя на дзяцей у раі надвоіх дзяцей знаўшы сябе знаходзіш так. шчасце знаходзішчасці безумоўна але тут яшчэ і нешая асабліва невіннасці прысутнічае вам не здаецца што туткі даволі скрыўлены варыянт а можа гэта Прынцыпова сучасны погляд варыянт на сям'ю, дзве сям'і я думаю с что... стаўне до сям'і раней жа як было раней было так что і ў горы і ў радасці і ў нянавісці разам ты яе ненавідзеш на табе надакучыла ён тебе ненавіць то надакучу і ты жывеш дзеля дзяцей скрычаш штодня зубамі але жывеш цягнешь гэтую сям'ю у выніку фрустрацыі у выніку цэлая куча нешчаслівых людзей а цяпер калі ты маеш сям'ю то ты маешь сям'ю по свайму ўласнаму выбару ты можа рабіць пачворкавыя сем'і допустим мяняць парт партнера і выхоўваць разам дзяцей ад розных шлюбаў ведаеце што мне асабеста гэта больш блізка гэта не адмяняе традыцыйнага шлюба калі ты выходишь замуж жэнішся і жывеш да самай смер выхоўваеш дзяцей але калі не жывецца то цяпер чалавек мае індульгенцыю кабецей і шукаць далей у тым ліку і паказ сваю ісцінную арыентацыю. Вас э, не насцярожвае, не засмучае, не здзіўляе, не шакуе, можа нават надмерная эратычнасць гэтай карціны. не, бо яна там нейкая скажем празрыстая ці што невіна, верагодна, там, як, калі людзі падыходзяць адзін да аднаго і пачынаюць займацца сексам, яны спачатку вядуць вельмі цікавую гульню вачыма. а вось калі ты бачыш, што гэтыя людзі ў гэтую секунду вельмі любяць адзін, адзін аднаго што секс з'яўляецца працягам гэтай гульні душ паміж сабой гульні адзінот гульні праблем і што яны ўмантоўваюцца адзін у аднаго як у мазаеццы, гэтай хвіліны насупалі то с секс з'яўляецца працягам гэтай гульні душаў і мяне гэта абсалютна небянтэжала тым больш што фактычна лі секс добры, то ён быў не механіны а светлана пагадзіцеся что цягам фільма цягам гэтага эксперыменту двух сем'яў з героя было выцягнута даволі шмат бруду правда, ад гэтага бруду не вымятуе ні ў якім разе і вось пасля такого э, эксперыменту пасля такого доследу ўсё вяртаецца паводле волі рэжыссеркі на стартавую пазіцыю стартавы не пагаджуся эррыкс стаў геем адкрытымі сышоў сям'е это вельмі важна але гэта сям'я з'ехала і поўнае адчуванне так і хочацца крыкнуць усё будзе добра жыццё працягваецца у хлусніце ўсё ж у праўдзе удзе канене у праўдзе тая сям'я которая з'ехала яны ведаюць пра сябе найгоршыя рэчы але засталіся разам у фінальнай ссцене перад фіальнаальным яны танцуюць пад уяўную музыку на кухні так і адчуваю што гэтыя людзі ўжо ведаюць про сябе найгоршыя они перажылі разам катарсисс разам ведаюць тыя прасторы якія у кожным ёсць і наватыя прорвы якія ў кожнымі ёсць і яны кахаюць адзін аднаго паехалі працаваць далей жыць далей разам а гэтая сям'я засталася жыць на хутары яны ўжо не сям'я гэта трое сяброў павязаныя адначасна некімі повязями важнейшымі чым сяброства, таму што ўсё таки гэта бацька маці і дзіця але яны пачынаюць жыць наноў дзіця ўжо ведае чаму маці з бацькам так кепска жывуць яно перастала п'ьяніць ва ўсім маці таму што калі бацька праяўляў пай агіду да маці дзіця думала што вінатая мацідзе ця атрымала станоўчы досвед дзіця атрымала станоўчы досведу я Я навучылася разумець, што ўсе людзі розныя, і што кожная ёй змроныя таямніцы. Дзіця дарэчы са э, сваім сябрам чорным ноем займалася садамазахістычнымі рэчамі, ано бы ной быў рабом, бо ён чорненькі так, а тео быў гаспадаром. Іны фактычна займаліся летнім садамазахістам, не ў сексуальным яшчэ інше, але мы ўсе ведаем, што у прыродзе чалавека садам азахіззм закладзены, і гэта адзін з самых э, глыбокіх аасод чалавека ў гуляць у гаспадара і раба. і вызваленне ад гэтага ад гэта досведа этого комплекса толькі пра справду і праз пошук самоу сябе пераадолеення бруду. Так, будзе да глядзець прадзе ў вочы, выход аднаго чыстага чалавека ведаеце чыстага, у якога б не было таямніц я не ведаю дакладна не будзем казаць пра прысутных так але тое что мы ведаем пра людзей у кожных ёсць змроныя глыбіні і калі мы адразаем тыя змрочныя глыбіні нажніцамі маралі ад сябе мы маем толькі частку сваеёй душы другая пачне усыхаць і мы пачнем рабіцца ад намернымі плоскімі і гэта не есть хорошо дзякую вялікі вятлана за размову думаю что мы амаль што расказалі ў гэты э, фільм гледачам і трэба спыніцца для таго каб гледачы яшчэ шмат шмат чаго ўбачылі і самі і э, не хочацца быць дыдактычным, але ўсё ж мне хочацца напрыканцы нашай размовы сказаць не ўсё будзе добра а іншае шукайце сябе і магчыма у гэтым фільме з саміх сябе і знойдзеце